Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Части Червоной армии вышли в лагерь. Выходный день. Добра проводят свой отпочинок бойцы и командиры. Гэта игра, але ў баявой абстаноўцы конь будзе добрым помощником. Игра закончилась боем конных разъездов. Селянін Брэсцкага района Григорий Якубчик атрымаў вялікую ўзнагароду партыі ўрада за дапамогу пагранічнікам. 60 парушальнікаў граніцы затрымаў таварыш Якубчик. Бойцы-пагранічнікі часта наведваюць свайго адважнага памочніка. На агульнай вялікай справе расце цесная дружба патрыётаў радзімы. Каждую неделю минские любители-голубоводы собираются за городом. Начальник станции службового голубоводства проводит с ними тренировочные занятки. С пункта отправки голубь повинен доставить пошту на пункт призначения. У боевой обстановке голубь часто бывает незаменимым помощником по сувязі. Мінскі прыгарадны саўгас імені Фабрыцыуса. Цераз кожныя 3-4 дні брыгады ўбіраюць багаты ўраджай салаты, радыскі, цыбулі і гуркоў. 10 тонн ранняй гародніны здаў у гэтым годзе саўгас гандлюючым арганізацыям сталіцы. У Мінску арганізаваны філіял усесаюзнага павільёна лепшых узораў шыр спажыва. Гэтыя прыгожыя туфлі і сумачкі зроблены з адыходаў хімічнай прамысловасці і замянителяў скуры. Жарастойкая глиняная посуда. Высокаякасныя дзіцячыя цацкі з адыходаў дрэва і жэсці. К концу 1941 года рэспубліканская прамысловасць асвоіць до 200 відаў асартымента шыр спажыва, прадстаўленага ў філіяле. У дзяржаўнай беларускай філармоніі адкрыўся канцэртны зал. Симфоничный оркестр филармонии под кіраўніцтвам дирижера-орденоносца Ильи Александровича Мусина. Нашу мирную працу порушил вероломный напад фашистской Германии.